Przywitani. Tu taka festiwal Abudżanych. Witaję wszystkich serdecznie. To początek drugiego dnia festiwalu. Ja nazywam się Tomasz Sulima. Mają honor począć ten dzień z rozmowy z cudownymi żurnalistami Polska Radio Białystok. Alicja Pietruczuk. Dobry dzień. I Zmyśl Kościn. Witaję serdecznie. Autorami cudownego reportażu Pieśni Abudżanych. My na festiwalu, tu taka festiwal Abudżanych, zaczynamy u 13 godzin. Ja думаю, że już usie Abudżanyja, kto wczoraj był, kto gulał i tu, i глядел translację. Zaczniemy z rozmowy i no, potem jeszcze koniecznie posłuchajemy reportażu, jaki zjawił się w minionym roku, про zdarzenia, wypadki minionego roku, żniwienia u Mińsku, u Białorusi. Zaczniemy może właśnie z zaголовку, tak? Czy to prosto wypadek jakiś, że właśnie, no, od czego to jest właśnie Abudżany, кай ласка? Заголовок узяўся ад туль, што калі мы вырашылі, што будзем расказваць пра падзеі жніўня мінулага году праз песні, якія гучалі ў час пратэстаў. Ну, якія гэта былі песні? Ну, гэта былі песні абуджанага народу. І так гэтым шляхам паўстаў загаловак песні абуджэння. Ну, гэта абуджэнне, напэўна, гэта тое слово, якое найчасцей большасць выкарыстоўвае наконт падзеяў у Беларусі, звязаных з пратэстамі. Гэта абуджэнне, гэта таксама, мне здаецца, такі крыху беларускі шлях. Так? Я тут прыгадваю адразу словы Янкі Купалы: ад веку мы спалі і нас абудзілі, так? Беларусы што нейкі час абуджаюцца, і гэта было тое адчуванне нашае на той момант, што мы бачым нейкае абуджэнне, але, як аказваецца, ну, шмат хто таксама так успрымаў гэтыя падзеі, успрымае гэтыя падзеі як пэўнае абуджэнне. Можа, менавіта таму і фестываль мае гэтую поўную назву фестываль абуджаных тутака. Напэўна, тыя падзеі мелі характар абуджэння. І тут гэта проста ўжо такая канстатацыя была пэўнага факту. Ну, мы все ведаем про падзеі, так? Это ну, падзеі, якіх раней у такім маштабе не было. Конечно, ну, репортаж это неад'ёмная праца, частка працы журналістаў, таксама і ў радыё. Репортаж атрымаў вельмі прэстыжны прыз. Ці вы чакалі гэтага прызу у Польшчы, конечно? Гэта, ну, вядома, штогод, кожны дзень з'яўляюцца новыя рэпартажы, а вось якраз ваш рэпартаж быў так моцна дацэнены. Вы чакалі? Прыз як ногу не чакаецца, на прыз можна надзеяцца. Я думаю, што мы надзеяліся, но не ўдзельнічаем у конкурсе, не надзеяўшыся на гэта, што наш твор ці гэта, што мы зрабілі, будзе дацэнены, заўважаны, узнагароджаны. У нашым выпадку нашыя мары здзейсніліся. Мы атрымалі две галоўныя ўзнагароды, якія за радыёвы рэпартаж можна атрымаць у Польшчы. Тут, можа, я б крыху па-іншаму сказаў, бо калі мы рабілі, мы ўвогуле не думалі ні пра конкурсы, ні пра нейкія там удзел, не ведаю, узнагароды. Мы як бы хацелі зрабіць рэпартаж. Мы хацелі нашаму слухачу, перадусім спачатку беластоцкаму, мы як бы нават не мелі свядомасць. Польскаму слухачу. Так, польскаму слухачу, польскамоўнаму слухачу хацелі як бы крыху больш данесці, патлумачыць, чаму тое, што адбываецца ў Беларусі, адбываецца менавіта такім чынам, чаму гэта выглядае так,
хто такія беларусы перадусім, так? Ну бо свядомасць вельмі часта адносна беларусаў вельмі малая ў Польшчы. Калі ёсць стэрэатыпы, то гэта стэрэатыпы, не ведаю, то вельмі рэдка я ўвогуле сутыкаўся з нейкімі ўяўленнямі і стэрэатыпамі пра беларусаў. Вялікі калхоз. Так, вялікі калхоз, такая ўвогуле белая мапа, ведалі пра Лукашэнку, ну бо цяпер ужо ўвесь свет ведае пра яго. І ўсё. Людзі прыязджаюць тут на закупы ў Беласток, беларусы не карыстаюцца сваёй роднай мовай, гэта такое таксама часам чуў. І проста... Стэрэп такі, не народ, не гісторыя, так, не мова. Так, што невядома хто гэта, што гэта такі трошкі штучны твор, а тут раптам людзі, гэтыя штучныя, незразумелыя, паказалі, што яны таксама хочуць быць годнымі, што яны маюць сваё аблічча. І пра гэта мы думалі спачатку. Тое, што, ну, вядома, як бы заўсёды пазней, калі бачыш конкурсныя нейкія такія аб'явы, так, думаеш, што можна стартаваць, але тут трэба таксама мець свядомасць, што спачатку трэба прайсці прэсэлекцыю ўнутры радыё. Сапраўды, радыёрэпартаж у Польшчы — гэта з'ява, которая для мяне асабіста была вялікім адкрыццём, так? Таму што ў Беларусі радыёрэпарт сутнічае, як гатунак проста, так, жанр такі працы. А тут на вельмі высокім узроўні і мы цешыліся... Так, мы цешыліся, калі выйшлі. Увогуле нас, напрыклад, намінавалі, камісія была створаная ў нашым радыё і намінавала нас на нейкі першы конкурс. Для нас гэта было вау. Так, для нас гэта ўжо было вялікай ацэнкай. Па вялікім рахунку я цешыўся і цешуся надалей, што можа не з гэтых узнагародаў, а з таго, што тэма Беларусі, яна, дзякуючы гэтаму рэпартажу, штораз вяртаецца. Людзі крыху больш даведваюцца пра Беларусь. Калі мы ўклалі хоць нейкі каменьчык да гэтага, то гэта вельмі добра. Я лічу, што атрымалася, што фактычна, як вы кажаце, ну, 20-й год гэта быў настолькі спецыфічны. Ну, мы ўсе ведаем, пандэмія, так, у Польшчы не толькі. Вось, ну, якім чынам можна зацікавіць слухачоў, так, у тым выпадку, у рэчаіснасці, дзе радыёрэпартаж, ну, фактычна, ну, здавалася б, гэта нейкая ніша, так, што, ну, вядома, зараз і таксама не ўсе слухаюць. А вось, ну, я хочу, каб вы таксама расказалі пра вось гэтыя водгукі, так, пасля і ўзнагародаў, і калегаў, ну, скажем, з працы, але таксама самыя цікавыя, якія былі вось водгукі у Польшчы сярод журналістаў. Я лічу, што зразумела, гэта былі віншаванні, але вось, ну, што вы у той час, што вам казалі? Гэта цікава. Першая версія, яку ми презентували у ефірі Польського радіо Білосток, вона тривала більше за 47 хвилин. Ну, перші наші слухачі, це, відомо, наші сябри, наші знайомі, наші колеги. І тое, што яны гаварылі, што нас вельмі цешыла і з чаго мы адчувалі нейкі гонар, то тое, што вельмі добра быў зроблены пераклад, таму што ў гэтай польскамоўнай версіі ёсць пераклад гэтых усіх падзеяў, размоваў, якія адбываюцца на расейскай ці на беларускай мовах. То гэта ўжо было першае, а другое, што гэтых 47 хвілінаў не доўжыцца. Ну, 47 хвілінаў гэта як на радыёрэпартаж даволі шмат, і ну, мы баяліся, што гэта будзе даўгавата, што гэта будзе нуднавата, аказалася, што не. Но ўсё ж такі на патрэбы першага конкурсу там абмежавання былі да 30
хвилинаў нам прыйшлося прыкараціць гэтую версію якраз да 30 хвилинаў. На вялікі жаль для нас, таму што, вядома, аўтар вельмі любіць кожнае слова ў сваім Кожны гук, творы. кожны гук. Reportaż jak dziecię, tak, swoją. Так. Але аказалася, што для гэтых конкурсных камісій якраз гэта 30-хвілінная версія больш атракцыйная. І так што мы ўжо асталіся пры гэтай 30-хвіліннай версіі. Вельмі падабалася, я не ведаю, як па-беларуску сказаць, але тэмпо, хуткасць. Темп, так. Асабліва першай часткі рэпартажу у польскай версіі, яна першая частка такая рэпарцёрская, даволі хуткая, і гэта вельмі энергетычна. Гаварылі нам нашы слухачы таксама, што рэпартаж не пакідае абыякавым, што ён натхняльны, таксама, што вельмі добра аддае атмасферу гэтых жнівеньскіх падзеяў. No таксама jakby не толькі мелі мы, напрыклад, водгукі ў Польшчы, так, бо гэты рэпартаж прадстаўляў польскую радыёфонію на міжнароднай канферэнцыі ў Кёльне, International Features Conference. І, напрыклад, для мяне вялікі гонар быў, калі журналістка з BBC сказала, што дзякуючы гэтаму рэпартажу яна шмат даведалася пра Беларусь, пра которую перад гэтым увогуле нічога не ведала. Ну і гэта такое першае ўспрыманне, так, што нават людзі, просто там для іх, для шмат каго гэта такі збор кароткі ведаў пра Беларусь. Не толькі пра падзеі жніўня, але таксама крыху гісторыі, крыху унутранай нейкай кухні. І такое ўспрыманне было. Але сапраўды, вось гэты пераклад, гэта, я памятаю, пазваніла мне сяброўка з радыё, которая сказала: слухай, я маю ўражанне, што я ўсё па-расейску і беларуску разумею. І гэта сапраўды вельмі класная рэч. Ах, і трэба яшчэ сказаць, што паўстала таксама трэцяя версія рэпартажу. Но калі ўжо мы атрымалі гэтыя ўзнагароды, падумалі, што вельмі добра было б таксама паказаць, прадставіць гэты рэпартаж у беларускамоўных перадачах пад знакам пагоні, якія ёсць у эфіры польскага радыё Беласток. І мы падрыхтавалі беларускамоўную версію. На мою думку, яна самая лепшая, таму што ўжо гэта чарговая версія, і вядома, што больш дапрацавана гэта. Ну і галоўная разніца такая, што калі ў польскамоўнай версіі маё вымаўленне добрае, у Зміцера вымаўленне такое замежнае, то у беларускамоўнай версіі наадварот. Зміцер гучыць так, як трэба, а я так, як чужаземец. Па-падляску. Як падляская беларуска. Я думаю, што цяпер якраз можа той момант, калі варта было б запрасіць нашых слухачоў, которые праз інтэрнэт глядзяць трансляцыю. Конечно, мы працягнем гэтую размову пасля рэпартажа. У беларусаў ёсць песні на кожную нагоду, і пры кожнай нагодзе яны спяваюць.
Мяне завуць Аліцыя Петручук, я нарадзілася ў Гайнаўцы, належу да беларускай нацыянальнай меншасці ў Польшчы і я журналістка польскага радыё Беласток. Мяне завуць Зміцер Косцін. Я нарадзіўся ў Бабруйску. Належу да беларускай эміграцыі ў Польшчы і я журналіст польскага радыё Беласток. Мы раскажам, пра што спявалі беларусы ў жніўні 2020 года. Pieśni obudzenia. Reportaż Alicji Pietruczuk i Zmitra Kościna. Беларусы, якія маўчалі 26 гадоў, гэтым разам хочуць, каб іх голас пачулі і палічылі. Тыя, хто, як я, жывуць у Беластоку, ужо з чэрвеня сустракаюцца пад консульствам нашай краіны. Пратэстуюць супраць несумленнай выбарчай кампаніі, затрыманняў і гвалту. Дыскутуюць і спяваюць. Песня вечная. Часам толькі прыціхае, каб у пэўны момант ізноў загучаць на поўныя грудзі. Гісторыкі будуць спрачацца пра момант, калі пачалася беларуская рэвалюцыя 2020-го. Магчыма, гэта пахаванне студзенцкіх паўстанцаў увосень папярэдняга года. Праз літоўскую Вільню плыве тады рака бел чырвона-белых сцягоў. Можа, салідарнасць грамадства, якое падтрымлівае лекараў, якія змагаюцца з COVID-19. Прэзідэнт Александр Лукашенко тады не бачыць ніякіх вірусаў. Нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? Магчыма, гэтым момантам з'яўляецца выбарчая кампанія перад запланаванымі на жнівень прэзідэнцкімі выбарамі. Рэжым арыштоўвае або змушае выехаць з краіны ўсіх сур'ёзных супернікаў Лукашэнкі і жорстка разганяе акцыі пратэсту. Кандыдаткай аб'яднаных выбарчых штабоў становіцца Святлана Ціханаўская, якую падтрымліваюць Вераніка Цапкала і Марія Калеснікава са штабу Бабарыкі. Песня каталонскіх антыфранкістаў і польскай салідарнасці пра ланцугі, якія трэснуць, і муры, якія рухнуць, спявае штораз больш беларусаў. На мітынгах Святлана Ціханаўская прадстаўляе простую выбарчую праграму. Я сделаю 3 вещи. Я освобожу политзаключенных и экономических заключенных. В течение полугода я создам условия и проведу честные, независимые выборы нового президента. И этого президента выберете вы! Традыцыйная апазіцыя, якая без поспеху змагаецца з рэжымам 26 гадоў, заклікае да байкоту. Але 9 жніўня, на дзіва, перад выбарчымі участкамі ўжо з раніцы збіраюцца доўгія чэргі. Гэтак жа выглядае і галасаванне ў дыпламатычных прадстаўніцтвах Беларусі за мяжою, у тым ліку і пад консульствам у Беластоку. Люди обурены, и это просто некий цирк на дроте, смех в роте. Мы стоим около 7 часов до сих пор и не уйдем до тех пор, пока не разрешится ситуация с нами в дальнейшем. Вот что нам делать дальше. Выбарцы чакаюць пад участкамі да моманту падліку галасоў. Каля 100 з 6 тысяч камісій і незалежны экзіт-пол за мяжою абвяшчаюць перамогу Святланы Ціханаўскай. У Беластоку таксама. За Тихановскую 541! Отказ! Отказ 22! Лукашенко 3! Я думаю, такой же результат Беларуси. А остальное все обман, время покажет. Я думаю, что-то поменяется. Нарэшце участкаў некалькі хвілін пасля іх закрыцця сябры камісіі выходзяць у суправаджэнні супрацоўнікаў міліцыі і пераязджаюць у іншыя месцы разам з выбарчымі бюлетэнямі. Нашыя галасы скралі, кажуць людзі, якія збіраюцца на вуліцах і плошчах беларускіх гарадоў. Рэжым адказвае шумавымі гранатамі,
ślezaciecznym gazem, gumowymi kulami i druczkami. Milicja i spецслужбы масово затрымліваюць удзельнікаў мірных акцый пратэсту. Людзі ў шоку ад жорсткасці ахоўнікаў правапарадку. Інтэрнэт не працуе. Пануе інфармацыйны хаос. Сярод затрыманых ёсць таксама 6 журналістаў тэлевізіі «Белсат», пра лёс якіх непакоіцца дырэктарка каналу Агнешка Ромашеўская ў размове з радыё «Беласток». 6 z naszych dziennikarzy zostało zatrzymanych. І перажывае, што могуць быць чарговыя затрыманні журналістаў. У панядзелак раптоўны пратэст працягваецца. Людзі збіраюцца на цэнтральных плошчах гарадоў, а ў сталічным Мінску у раёнах. Ёсць першыя ахвяры. Невядома дзе Святлана Ціханоўская. У аўторак з'яўляецца яе відэазапіс, у якім просіць прабачэння ў сваіх выбарцаў і тлумачыць, чаму яна вымушаная была з'ехаць у Літву. Ни одна жизнь не стоит того, что сейчас происходит. Дети – это самое важное, что есть в нашей жизни. Гэта не паўстрымлівае хвалі пратэсту. Чарговыя дні прыносяць шакуючыя інфармацыі. Тысячы затрыманых ва ўсёй краіне. Apowiedy i zdymki pobitych ludzi, jakie wychodzić ze specprymalnika po ulicy Określina w Mińsku, trafiają u internet. Наверное, часов 10-12 приходилось стоять с наручниками на руках, на коленях, упершись лбом в пол. Ребят тут молотили так, что они, бедные, орали. Тут, без слез, без истерик невозможно было это все слышать. И то, что я видела даже у РОВД, там спортзал этот был залит кровью практически. Избивали девчонок, а некоторых по-страшному, которые не соглашались с их протоколами, издевались как могли. Сярод пабітых ёсць таксама вельмі маладыя людзі. Пабітага 16-годка маці, якая працуе ў Польшчы, забірае з родных Баранович у Белосток. Это было 10 августа. Мы пошли гулять, сели на лавку, и из-за угла выходит 12 человек ОМОНа. Встаем и ложимся на землю. И нас начали бить дубинками. Потом повели в машину. Спрашивают, нам заплатили, за кого мы голосовали. Я говорю, что мне 16 лет, я не имею права голосовать, и никто мне ничего не платил. Они обзывались, и каждые 2-3 метра стоял один ОМОНовец и спрашивал у другого, который меня вел, почему ты так слабо его бьешь. И каждые 3 метра следовал удар. Na ulicy wychodzić żeńczyny, u białym odzienni, z kwiatkami w rukach. Po всей Беларуси выстраиваются łańcuchy solidarności. Do ich долучаются medyki, рабочие, studenty, twórcy. Aleksander Łukaszenka każe, że na ulicy wyszli prostytutki, narkomany, bezrobotni, zloczyńcy i marionetki, proplaczane Zachodem. A ulica hukaje. Nie zabudziem, nie probaczym. У жніўні колькасць ахвяраў сягае 6 чалавек. Агулам затрыманых больш за 7 000. Некалькі сотень людзей б'юць і катуюць. Жорсткасць сілавых структур у відэазапісе тлумачыць іх былы супрацоўнік. То, что я вижу сейчас, фотографии избитых людей, это все было в обычной армейской жизни. И когда ко мне приезжала мать, даже не мог сидеть на стуле, потому что у меня с пяток до поясницы все было синее. Вот эти все ребята, как правило, шли служить в ОМОН, в службу безопасности президента, поскольку ты уже такой зверюга, который не боится ни физической боли, ничего такого. Потому что тогда президенту Лукашенко надо было выстроить систему защиты себя
от окружающей среды. Если бы он этого не сделал, то власть 26 лет он бы не удержал. Да супрацоўнікаў АМАПу сярод іншых звяртаецца гарадзенскі лекар Константин Соколов. Хочу, чтобы услышали меня силовые структуры. Друзья, посмотрите, откройте правде в глаза. Среди вас суицидальная активность одна из самых высоких в мире. Вам так хорошо платят, а почему же вы вешаетесь, стреляетесь? А проблема заключается в том, что жить в страхе невозможно. Жить во лжи невозможно. Мы построили уникальную страну лжи. Беларусы надалей масава выходзяць на вуліцы і плошчы гарадоў. Мы штодня перамагаем страх, кажа Мария Колесникова. Каждый из нас каждый день делает маленький шаг к большой победе. Учимся быть свободными и независимыми. Это очень сложно, но вместе победим! Ляменскай філармоніі гучыць пагоня, адзін з неафіцыйных гімнаў вольнай Беларусі. Яе словы – гэта верш Максіма Богдановича з 1916 года. Якраз пад знакам пагоні змагаюцца рыцары беларуска-літоўскіх харугваў пад Грунвальдам, Воршай і Венай. Пад штандарам з пагоняй у студзенскім паўстанні ўпершыню да бою ідуць беларускія сяляне. W 1918 niezależna Białoruska Narodna Republika przyjmuje biel, czerwona-biały ściach i herb pagonia jak dzierżawne symbole. Pagonia lunaje nad głowami Białorusów, jakie zmagają się z Czerwonej Armią w 1920 roku. Про пагоню пам'ятають партизани, які у lasach під Барисовом і Мазиром змагаються з большевиками аж до початку 30-х годів. Partyzanckiej i nadzwyczaj tragicznej zjawляється historia Białorusi w czas II światowej wojny. Pakt Mołotowa-Ribbentropa w 1939 roku objednowuje podzielanych ryskim mirem zachodnich i wschodnich Białorusów. Jednak on nakierowany suprać Polszczy, ci, jak говорить тогочасная советская кинохроника, регулює польські справи. Советским правительством вопросов, связанных с событиями в Польше, в Москву прибыл министр иностранных дел Германии господин фон Риббентроп. Господина фон Риббентропа встречали товарищ Потемкин, заместитель наркома иностранных дел. Панский орел, символ угнетения и бесправия, никогда больше не появится над этими землями, ставшими отныне свободными. Wybuch sowiecko-niemieckiej wojny amal 2 lata później увековечиваją niemieckie kinachranisty. Показываючи, jak za 5 днів wojski Wehrmachtu добираются до Mińsku. Okupacja zmuszaje Białorusów zrobić wybór między czarnej swastykaj i czerwonej zorkaj. Rusifikacja i stalińskie czystki końca 30-tych zniszczają białoruską kulturę. Niemiecki okupant daje dozwól na organizację białoruskich szkół i kulturne życie. Nacjonalna skierowana czastka Białorusów daje uwieści siebie uzman. Pagonia białoruskiej samoochowy rozmieszczaje cala symbolów nacystskiej Niemiecczyny. Szmat gadowych tym korzystается u swojej propagandzie Łukaszenka. А флаг вы же видите. Адольф Гитлер, а кругом портрет его и кругом висят червоно-белые стяги. Нам ли, белорусам, возвращаться к тому, что было в годы фашизма? Сколько наших людей угробили под этими стягами? На тэрыторыі Беларусі дзейнічаюць савецкая, польская, украінская і габрэйская партызанкі. Усе змагаюцца супраць усіх у братазабойчай вайне. Выходили в шлях партизаны,
Улетку 1944 года Беларусь становіцца тэатрам агромнай аперацыі «Багратіён», найбольшай перамогі Чырвонай арміі над гітлераўскімі арміямі. У гэтай аперацыі прымае ўдзел амаль 1 мільён партызанаў, пераважна савецкія. Але частку тэрыторыі вызваляюць партызаны польскай арміі краёвай падчас аперацый «Бура» і «Вострая брама». Сталінскія рэпрэсіі, вайна і Халакост, партызанка, рэпатрыяцыі і эміграцыя каштуюць Беларусі кожнага трэцяга жыхара. Менск знішчаны на 90%. Сталін не давярае беларусам. Каб запоўніць дэмаграфічную прорву і забяспечыць ідэалагічнае адзінства народу, ён дасылае з Расіі камісараў і чыноўнікаў. Расійская становіцца мовай улады, школы, прапаганды і сацыяльнага росту. У СССР Беларусь называюць партызанскай рэспублікай, але гавораць і спяваюць толькі пра савецкіх партызанаў. Пад канец 80-х, калі Савецкі Саюз хістаецца, па-беларуску пачынае гучаць рок-музыка, музыка пратэсту. Гурт «Уліс» пытае, дзе будзеш, браце, калі імперія знікне. Пагоня ў якасці гербу вяртаецца на момант пасля атрымання незалежнасці ў 1991 годзе. На Канстытуцыі з пагоняй прысягаў першы прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенка. Ужо праз год ён замяняе традыцыйныя сімвалы свабоднай Беларусі на асучасненыя савецкія. Беларусы ізноў становяцца партызанамі, спявае рок-гурт НРМ, Незалежная рэспубліка Мроя. Рэжым Лукашэнкі не любіць рок-музыкі. Музыку маладой Беларусі можна пачуць толькі на фестывалі басовішча ў лесе пад гарадком на Беласточчыне. Змагары жнівеньскай рэвалюцыі 2020 года ў Беларусі гэта партызаны і айцішнікі. Іх зброя – кемлівасць, крэатыўнасць, пачуццё гумару і сучасныя інфармацыйныя і інфарматычныя тэхналогіі. Інтэрнэт становіцца месцам унутранай эміграцыі новай Беларусі, якая не прымае калхозна-прымітыўную эстэтыку рэжыму Лукашэнкі. Лявон Вольскі спявае, што для яго прыхільнікаў плоскі свет надалей абапіраецца на 3 чарапахах. Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, жыццё цябе возьме ў пятлю. Зразумееш тады, што 3 чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. У жніўні 2020-го 3 чарапахі спяваюць на плошчах і вуліцах Беларусі ды амаль усіх еўрапейскіх сталіц. У Беластоку гучыць яна ў выкананні ўдзельнікаў маршу салідарнасці з Беларуссю.
Новая Беларусь пачынае партызанскую вайну, якую Святлана Ціханаўская у Еўрапарламенце называе дэмакратычнай рэвалюцыяй. Яна не скіраваная ні супраць Расіі, ні супраць Еўразвязу. Яна ні прарасійская, ні праеўрапейская. Рэвалюцыя праходзіць мірна. Не гараць аўтамабілі, ніхто не б'е вітрынаў. Зброя пратэсту – гэта лозунгі, плакаты і інфармацыя, кажа Тамаш Суліма, антраполаг культуры, старшыня Саюзу беларускіх журналістаў у Польшчы. Простыя людзі са сваімі смартфонамі былі як корэспандэнты на гэтай вайне. І тут я бачу новае. Іміджавае змаганне рэжым прайграе. Не дапамагаюць яму ані шпацыры з аўтаматам па пустой плошчы перад прэзідэнцкім палацам у таварыстве 15-гадовага сына Колі ў строй камандоса, ані высылка баявых верталётаў з мэтай знішчыць балёнікі, што лятаюць над тэрыторыяй Літвы. Замест страху гэта выклікае чарговую хвалю здзекаў ды жартаў. Там никого не осталось, да? Мітынгі ў падтрымку Лукашэнкі праходзяць пры ўдзеле перадусім звезеных з усёй краіны супрацоўнікаў бюджэтных арганізацый, якія ў размовах з журналістамі нахвальваюць стабільнасць. Беларусь! Нас много, понимаете? Я работала, я зарабатывала, и я не голодала, и не нищенствовала, понимаете? Надо просто работать. Машына прапаганды скіраваная на будаванне пачуцця страху перад унутранымі знешнім ворагамі. За окно посмотрите! натовские войска ляскают гусеницами у наших ворот. Мы построили с вами красавицу страну. Кому вы ее решили отдать? Если кто-то хочет отдать страну, даже когда я буду мертвым, я это не позволю вам. Лукашенко не боится программистов ці жанчын с кветками. Ён боится бунту рабочих, якія ў першыя дні пратэсту крычаць яму ў твар тое, пра што думаюць. Сможете еще покричать. Никогда вы от меня не дождетесь, чтобы я под давлением что-то сделал. Пока вы меня не убьете, других выборов не будет. Российский президент Владимир Путин обещает поддержку режиму Лукашенки. Александр Григорьевич попросил меня сформировать определенный резерв из сотрудников правоохранительных органов. И я это сделал. Дапамога России можа спатрэбіцца, калі да пратэстоўцаў далучацца рабочыя. Аднак пасля першапачатковага гучнага абурэння страйкі сціхаюць. Трактарыст Менскага трактарнага заводу Владимир Скалік, бацька жорстка пабітага на акрэсціна мужчыны, звяртаецца да сваіх калегаў падчас мітынгу на плошчы Незалежнасці ў Менску. Тракторный завод! Неужто вы трусы? Сколько ж можно бояться? Перестанете вы бояться, когда в ваш дом беда постучит. Пусть меня убьют, но я буду с вами, со всеми теми, кто смело выходит и говорит: «Живи, Беларусь и наши дети!» Пратэсты на вуліцах усё ж надалей прыгадваюць пікнік з танцамі і спевам. Купалінка звязана з паганскім святам у гонар бога Купалы, якое надалей адзначаецца ў перыяд летняга сонцастаяння і з'яўляецца святам кахання і ураджаю. Песня расказвае пра сумы маці, дачка якой няўмольна сталее, каб самой стаць маці. Ад бога Купалы пазычыў свой літаратурны псеўданім паэт і драматург, які ствараў у першай палове 20-га стагоддзя Іван Луцевіч, ці Янка Купала, якога лічаць адным з бацькоў беларускай нацыянальнай літаратуры. Янка Купала – аўтар словаў, якія сталі лозунгамі жнівенскага ўздыму.
жыве Беларусь, ды людзьмі звацца. Імя Купалы носіць Нацыянальны акадэмічны тэатр у Менску, дзе ўсё яшчэ жыве беларуская мова. Ягоны дырэктар Павал Латушка разам з тэатральнай камандай асуджаюць гвалт і змушаныя пакінуць тэатр. Купалаўцы не здрадзілі традыцыям, купалаўцы не здрадзілі сумленню. Звяртаюся да ўсёй беларускай грамадскасці. Давайте разам скажам на ўсю Беларусь, на ўвесь свет. Мы купалаўцы, і мы абавязкова вернемся. Павал Латушка, былы дыпламат і міністр культуры, найбольш высокага рангу чыноўнік, які пераходзіць на бок пратэстоўцаў. Ён уваходзіць у склад прэзідыуму ініцыяванай Святланай Ціханаўскай каардынацыйнай рады для мірнай перадачы ўлады. Вельмі хутка раду абвінавачваюць у падрыхтоўцы да дзяржаўнага перавароту. Пачынаюцца арышты сябраў прэзідыуму, пракуратура дапытвае нават нобелеўскую лаўрэатку Святлану Алексіевіч. Купалаўскі тэатр, які святкуе свой 100-гадовы юбілей, зачыняюць. Купалінка цяпер гучыць як песня пратэсту супраць знішчэння беларускай культуры. Людзі спяваюць яе пад будынкам Купалаўскага. Купалінка – гэта песня, якая расказвае пра жаночую моц, што дае жыццё. Жанчыны далі моц таксама і пратэстам у Беларусі. Гэта не толькі Святлана Ціханаўская, Марыя Каляснікава і Вераніка Цапкала. Іконай вулічных пратэстаў з'яўляецца пенсіянерка Ніна Багінская. Спадарыня Ніна шмат гадоў пратэстуе супраць рэжыму Лукашэнкі. Уласнымі рукамі шые бел-чырвона-белыя сцягі. Яна ўзгадвае, як аднойчы сароміла міліцыянтаў. Лукашенко, вы служите, даете присягу. А ведь Лукашенко, когда давал присягу на верность народу Беларуси, на первой инаугурации президентской, он стоял на коленях перед этим стягом. Так он мне отказал. Коли вы придете до улады, я так само стану на коленях перед этим червоно-белым стягом. Вот и все. Луна и не с короны на вековых ветрах. Наш ад крыві чырвоны, ад болю белы сцяг. Наш бел чырвона-белы, нябесны вольны смелы. Наш бел чырвона-белы, наш сцяг, наш сцяг, наш сцяг. Кошт барацьбы за бел-чырвона-белую годнасць, пра якую спявае Зміцер Вайцюшкевіч у жніўні, аграмадны. Тысячы затрыманых і арыштаваных. Сотні пабітых і катаваных, 6 смяротных ахвяр і невядомы лёс яшчэ 6. Праваабаронцы з цэнтру «Вясна» 1 верасня паведамляюць, што задакументавалі больш за 450 выпадкаў катаванняў. Не распачата ніводнай справы супраць супрацоўнікаў рэжыму. Але гэта толькі пачатак, толькі першы куплет гэтай песні. La vie si tom parlava davanno ti al portal. On im dodawał pieśnią sił, śpiewa świt. I zapalwali świeczki jemu, плыл понад площадью дым. Śpiewał, że czas by runął mu, oni śpiewali z nim. Гэта быў рэпартаж песні абуджэння Аліцыі Петручук і Змітра Косціна. У рэпартажы былі выкарыстаныя матэрыялы радыёстанцый, тэлевізіі і інтэрнэт-рэдакцый Радыё Свабода, Еўрорадыё, Белсат, Нехта, Тутбай, Онлайнербай, а таксама запісы удзельнікаў падзей у Беларусі. Гукарэжысёр Mariusz Waranewski. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła za sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i dusz. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał poklask ich brzmiał. И шли нам урыва ўсім свеце старым, а ён всё іграў і спяваў. Raz bury, turmy, mury, zerwij kajdany, połam bat, A mury
Rozmowu. Z nami żurnalisty Polska Radia Białystok, Alicja Pietruczuk, Zmiter Kościn, autor reportaża. No nie szmat czasu nam zostałoся. Dawajcie про емоції, які тут, до яких ми вернулися. Ну, які я зараз у вас емоції? Шчыра, я заўсёды маю ўражанне, калі слухаю гэты рэпартаж, хаця і рыхтаваў яго, што эмоцыі нікуды не зніклі. Гэта тыя эмоцыі, которые мы перажывалі, калі рабілі. Бо быў смех, гамерычны смех, мы просто рыгаталі страшна, калі чулі выказванні аднаго героя гэтага рэпартажу, таму што, мне здаецца, што гэта страшны чалавек, але тое, што ён гаворыць, часам просто, не ведаю, лепш, чым камедыя. Але таксама і слёзы. Сапраўды былі слёзы. Вось тут цяжка ўявіць, што мы сядзелі ў пакоі нейкім, там мантавалі, і былі слёзы. Гэтыя слёзы ком да горла, ён падступае перыядычна, калі чуеш гэтыя выказванні, бо дзесьці ўсё гэта яшчэ жывое, так? Гэта не скончанае, гэта жывое, гэта працягваецца. Некалькі тыдняў таму, пасля такой серыі вельмі сумных інфармацый аб гэтым, што дзеецца ў Беларусі, мы са Зміцерам сели і так прыдумоўвалі адпаведнае пакаранне за гэтае, што там дзеецца. І так праз слёзы крыху смяяліся, што недзе знікла уся гэтая наша свядомасць з 21 стагоддзя, наш лібералізм, наш гуманітарызм і такое хацелася б, каб, я то гаварыла так, прагнаць голаму па плошчы незалежнасці. Зміцер там выдумоўваў крыху больш крывавыя пакаранні, і гэта ёсць страшнае, што пасля гэтага часу абуджаецца ў нас такое абсалютнае прымітыўнае абсолютно прымітыўная прага помсты. Але, дзякуй Богу, ёсць рацыяналізм, і ззаду галавы разумееш, што калі мы хочам, каб гэтае абуджэнне сапраўды было абуджэннем, мы павінны быць іншымі, мы не павінны быць такімі, як яны. Ну, канешне, рэпартаж, ён абуджае, так? Канешне, з яго льецца прага нейкага працягу, так? Перад ім яшчэ працяг, я так спадзяюся, Może być prаз год, my tu znowu susтрэнемся, хочется, так, послухаць, перед вами jeszcze шмат рэпартажаў, але ўсё ж такі нейкі працяг гэтаму рэпартажу, з песняй пра перамогу, не ведаю. Як лічыце? Так, вельмі на гэта спадзяемся. Тут мы чакаем. Так, мы завершылі тым, што гэта толькі першы куплет. Нагоды, каб зрабіць рэпартаж пра перамогу і пра песні перамоги. Дякую вам вялікі. Аліція Петручук і Зміцер Kościn з Польскага радіо Біłystok. І Тамаш Суліма, старшыня аб'яднання беларускіх студэнтаў у Польшчы. Гэта быў сапраўды вялікі гонар тут на сцэне ў Барыку. Яшчэ раз прывітанне. Толькі што пачынаецца другі дзень фестывалю Тутака. Шмат што яшчэ сёння перад намі. Дзякуй вялікі і жыве Беларусь. Жыве вечна.